Калі вы ўвойдзеце сюды ў звычайны дзень, то ўбачыце ціхія, статычныя, пакрытыя пластом часу экспанаты, проста прадметы, але калі прыслухацца, вы пачуеце іх гісторыі. Яны жылі, працавалі, былі вернымі памочнікамі тых, хто ствараў наш свет. Давайце паспрабуем пачуць. Гэта не проста кавалак дрэва, гэта першы кухонны камбайн. Уявіце, ранняя раніца, цішыня перабіваецца рытмічным тук-тук-тук. Гэта стукае таўкач аб ступу. З кожным рухам цвёрдае зерне ператвараецца ў крупы. З кожным ударам у зямлі з'яўляецца надзея на смачны абед. Тут не было электрычнасці, была толькі цяжкая праца чалавечых рук. А гэтыя гліняныя пасудзіны – самыя вялікія сакрэты нашых прабабуль. Уявіце, у гарачы летні дзень дзіця бяжыць да збана, а там халоднае, салодкае малако. Гэта быў дзівоз, а гляк бралі з сабой у поле. І калі вы думаеце, што халадзільнік вы знайшлі ў 20 стагоддзі, вы памыляецеся. Яго ролю выконваў звычайны гляк з гліны. І нават маленькая жабка, якую бывала кідалі ў яго, каб вада заставалася яшчэ халаднейшай. Гэта не фантастыка, гэта жыццё нашых продкаў. А вось і найлепшы сябр дзіцячы. Вы спытаецеся, чаму? Таму што праца з маслабойкай была падобная на цуд. У яе налівалі смятану, і пачынаўся цікавы працэс. Рукі рухалі палку ўверх, уніз, а ў думках ужо адчуваўся смак свежага, пахучага масла. Адна жыхарка нашага краю, Таіса Браніслаўна, расказала нам сакрэт. Калі смятана была цёплая, масла збівалася хутка. Уяўляеце, цэлая навука. І пасля цяжкай працы ўзнагарода, маслёнка, тое, што заставалася пасля збівання. Яе елі з гарачай бульбай. Гэта быў сапраўдны смак. Чысціня. Як яна дасягалася без машын-аўтаматаў? Усё было ў руках жанчын. Вось яны, начоўкі. У іх мылі бялізну, а каб лепш адмыць, білі пранікам. А калі рэчы высыхалі, іх пачыналі прасаваць. Не ўяўляйце сабе сучасны прас. Уяўляйце качалку і валік. Рытмічны стук напамінаў музыку, а палатно станавілася гладкім. А яшчэ выкарыстоўвалі прас на вугольчыках. Іх засыпалі ў атуліну зверху і прасавалі. Вось ён, калаўрот, станок, на якім з воблака кудзелі або воўны нараджалася нітка. Жанчына сядала за калаўрот, націскала на педаль, і пачынала круціцца лёгкае кола. Жаночыя пальцы скручвалі кудзелю ці воўну ў тонкую, моцную нітку. Гэта была сапраўдная магія. А потым на кроснах з гэтых нітак ткалі палатно, бёрда, чаўнок, сукала. Для нас гэта дэталі, а для продкаў часткі кроснаў, інструментатворцаў. Што ж гэта маўклівыя экспанаты значаць для нас сёння? Гэта не проста старыя рэчы, гэта нашыя карані. Гэта мудрасць, якую нельга здабыць у падручніку. Яе трэба адчуць душой. Кожны рубанак трымаў у руках сталяр, які ведаў душу дрэва. Кожная працніца памятае цёплыя рукі прадзільшчыцы. Кожны збан – смак дзяцінства. Яны вучаць нас простай, але глыбокай ісціне. Самае важнае ствараецца цяжкай працай, цярпеннем і любоўю. Таму, калі вы наступны раз убачыце такі прадмет у музеі, не праходзьце міма, спыніцеся, дакраніцеся і паспрабуйце пачуць рытм жыцця, рытм працы, рытм нашай гісторыі. Бо мінулае не скончана. Яно жыве ў гэтых прадметах, і яно размаўляе з намі. Проста трэба прыслухацца. І як быццам самі гэтыя рэчы шэпчуць нам. Любіць сваё зусім не значыць, чужое ганьбіць, адмаўляць. Вось за чужым свайго не бачыць, не вывучаць, не шанаваць. Злачынства будзе без сумнення.
бо ёсць такі закон жыцця. Шануй чужое аж да пакланення, сваё любі да самазабыцця.